Месцам для яго стварэння стаў Кобрынскі раённы цэнтр дзіцячай творчасці. Тут сумеснымі намаганнямі педагагічных работнікаў і супрацоўнікаў МНС пабудаваны інавацыйны міні-цэнтр для сістэмнага навучання дзяцей асновам бяспечнай жыццядзейнасці. Першая пляцоўка абсталявана на вуліцы, дзе ў гульнявой форме можна даваць дзецям практычныя веды па паводзінах у розных жыццёвых сітуацыях, пры пераходзе праезнай часткі, знаходжанні на дваровой тэрыторыі для небяспечных объектов. Очень серьезное внимание уделяется безопасности и особенно детской безопасности. Поэтому, конечно же, такие мини-центры, создание их, мы, конечно же, приветствуем и будем принимать активное участие, чтобы их поддерживать. Надеемся, как я уже говорил, и на увеличение, укрепление материальной базы, на увеличение охвата количества детей, привлекаемых к этим занятиям, в которых они будут приобретать, совершенствовать навыки поведения в различных ситуациях. Другая пляцовка нового центра бяспекі «Чырвоная кнопка» знаходзіцца ў памяшканні. Тут для яго выдзелена некалькі пакояў. У адным можна правесці інтэрактыўныя віктарыны, конкурсы на веданне аснов бяспечнай жыццядзейнасці. У другім, так званым квест-пакоі, дзеці могуць у стылізаваных абставінах паспрабаваць свае сілы ў імправізаваным тушэнні пажараў, знайсці выхад са складанай сітуацыі, прыняць меры па выкліку выратавальнікаў. І ўсё гэта ў гульнявой форме. Данная работа ведется на территории всей нашей страны. И Брестская область не отличается именно вот от этого направления. Принято решение как нашим министерством, так и Министерством образования включение в работу новых инновационных методов обучения населения, в том числе детей. Это создание центров безопасности областных и в районных центрах, вот, наверное, таких вот мини-центров безопасности. В чем его инновационность? Что в игровой форме, наверное, с использованием современных каких-то технологий, разработанных в стенах и нашего министерства, и Министерства образования, мы пытаемся найти максимальную систему, достучаться до детей и показать им, как можно и нужно вести себя в любой чрезвычайной ситуации. Областное управление МНС разом з выканаўчай уладай вобласці працуе над стварэннем сапраўдных цэнтраў культуры і бяспекі, дзе будуць праводзіцца трэнінгі па асновах бяспечнай жыццядзейнасці не толькі выратавальнікамі, але і іншымі праваахоўнымі структурамі, эколагамі, медыцынскімі супрацоўнікамі. Яны ўжо будуюцца ў Камянцы і абласным цэнтры. Цэнтр бяспекі ў Кобрыні міні і будзе называцца «Чырвоная кнопка». Разлічаны ён у першую чаргу на навучанне школьнікаў малодшых і сярэдніх класаў горада і раёна. Центр детского творчества и мини-центр по безопасности будут работать не только для учащихся нашего учреждения, но и для учащихся города и района. По графику наши учащиеся из города и района будут посещать наш мини-центр по безопасности «Красная кнопка», где будут получать и теоретические знания, и в игровой квест-комнате будут проходить несколько практических этапов. Юрий Печур, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».